Гэтая неверагодная гісторыя здарылася ў Нью-Йорку. У канцы 70-х гадоў мінулага стагоддзя у штаб-кватэры Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дзе Савецкі Саюз вёў няроўнае змаганне з сусветным імперыялізмам. Перад намі дэлегацыя савецкай Беларусі. Яна чакае рашучага ўдару, які зараз нанясе па імперыялістах міністр замежных справаў СССР Андрэй Грамыка. Вось ён раскланьваецца з ідэалагічнымі ворагамі. Трэба сказаць, што праект рэзалюцыі атрымаўся занадта доўгі, і пакуль Грамыка яго агучваў, адбылося жахлівае. Кіраўнік беларускай дэлегацыі задрамаў. А калі прачнуўся, нечакана для самога сябе з перапуду прагаласаваў супраць. Гэта быў адзіны ў гісторыі выпадак, калі дэлегацыя БССР выступіла супраць Савецкага Саюзу. Я найперш хочу звярнуцца да тых, хто ўчора упершыню ў сваім жыцці выйшаў на плошчу. Да тых, хто ўчора пераадолеў свой страх. Не бойцеся! Не бойтесь любить Беларусь, не бойтесь любить нашу родину. У нас, белорусов, европейская история, и это робить непозбежной нашу европейскую будущую. Меня зовут Владимир Орлов. Вось я выступаю на мітынгу напярэдадні Дня волі, Дня беларускай незалежнасці. Дзень 25 сакавіка мог быць нашым галоўным дзяржаўным святам. Я адзначаў бы яго з сям'ёй ці з сябрамі ў кавярні. Але раніцой я панёс у турму перадачу майму арыштаванаму напярэдадні Дня волі сыну. У гэты дзень, у 2006 у беларускіх турмах сустракала сваё свята амаль 1000 маіх суайчыннікаў. Я пісьменнік і гісторык. Моя новая кніга пра Беларускую Народную Рэспубліку. Яе гісторыя пачалася, калі в Еўропе бушавала Першая сусветная вайна. Яшчэ недаўна магутныя імперыі дажывалі свае апошнія дні. Народы імкнуліся да незалежнасці. Тут, у будынку Менскага гарадскога тэатру, у снежні 1917-го сабраўся першы ўсебеларускі з'езд. На ім прагучаў заклік: «Няхай жыве Беларуская Народная Рэспубліка». Цягам стагоддзяў Беларусь была часткаю еўрапейскай цывілізацыі. Нашыя гарады жылі паводле магдэбургскага права, нашая моладзь вучылася ў еўрапейскіх універсітэтах. Беларусь стала ўсходнім аванпостам эпохі рэнесансу і рэфармацыі. Наш гуманіст Францішак Скарына надрукаваў 4-ю ў хрысціянскім свеце Біблію на мове свайго народу. А гэта імператрыца Кацярына II паказвае на мой родны Полацак і свае новыя ўладанні. Пры канцы 18 стагоддзя Беларусь была акупаваная і далучаная да расійскай імперыі. Гэта быў зусім іншы свет, дзе беларусаў не прызнавалі асобным народам, а нашу мову забаранілі. За адно непоўнае стагоддзя продкі тройчы паўставалі, каб вярнуцца ў Еўропу. Час ішоў, а імперыя не хацела мяняцца. Тыя ж гарматы, тыя ж паклоны начальству. Імперія не хацела мяняцца, але давялося.
Грымнула рэвалюцыя. У тым кіпучым віры мацнелі нацыянальныя рухі і нараджаліся новыя дзяржавы. Менск, 1917 год. Толькі на першы погляд тут усё ціха і спакойна. На першы ўсебеларускі з'езд прыехала амаль 2000 дэлегатаў. Іван Луцкевіч, Вацлаў Ластоўскі, Язэп Лёсік, Аркадзь Смоліч, Васіль Захарка, Палута Бадунова, Роман Скірмунд, Тамаш Грыб, Язэп Варонка, Іван Серада, Антон Луцкевіч. Гэтыя імёны стануць легендарнымі, а затым на доўгія дзесяцігоддзі трапяць пад забарону. 2000 дэлегатаў. Ужо адно гэта, вядома ж, напалохала бальшавікоў. З'езд разагналі, незалежнікі перайшлі на нелегальнае становішча. Тым часам большая частка Беларусі захопленая немцамі. Запомніце гэты твар. Чечерин, савецкі наркам замежных справаў. Бальшавікі і казераўцы дзеляць нашу зямлю на перамовах у Берасці. Здаецца, лёс Беларусі ў іхніх руках. Паводле берасцейскага трактату Нямецчына абавязваецца не падтрымліваць новых дзяржаўных утварэнняў на тэрыторыі былой расійскай імперыі. Але яе вялікая гісторыя сведчыць, што ў такія моманты заўсёды знаходзяцца людзі, здольныя ўзяць адказнасць за лёс нацыі на сябе. На здымку першы ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі. 25 сакавіка 1918 года Рада БНР выдала трэцюю ўстаўную грамату, якая абвяшчала незалежнасць Беларусі. Гэта адбылося у доме нумар 9 на цяперашняй вуліцы Валадарскага. Дарэчы, сёння на гістарычным будынку няма нават сціплага мемарыяльнага знаку. Былі зацверджаныя сцяг і герб дзяржавы. Пачаўся працэс міжнароднага прызнання юнай рэспублікі. Яна выдавала пашпарты і нават паспела выпусціць паштовыя маркі. Заняўшы Менск, немцы першым чынам сканфіскавалі грашовую касу беларускага ўраду. Яны зрабілі ўсё, каб БНР не стварыла ўласнай арміі і пакінулі Беларусь безабароннай. Рада БНР дзейнічае сёння, праўда, ў сілу гістарычных абставінаў на эміграцыі. Моя суразмоўніца – старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвіла. Добрый вечер. Добрый вечер, Владимир. Вы памятаеце, напэўна, дарагая Івонка, як Васіль Быкаў сказаў, што Беларуская Народная Рэспубліка для яго гэта свечка надзеі. А што для вас БНР? Таксама я думаю, што гэта найбольшая каштоўнасць, якую мы маем. Магчыма, акт 20 сакавіка найважнейшы дакумент у нашай гісторыі. Москва, вядома, не хацела адпускаць Беларусь і выставіла свае традыцыйныя аргументы.
Але бальшавікі мусілі лічыцца з воляю беларусаў да незалежнасці і далі дазвол на стварэнне марыянэткавай БССР. Добра мець у кішэні такую разменную манету. Гісторыя схільная паўтарацца. І яна паўтарылася праз 3 чвэрткі стагоддзя. Першы прэзідэнт Беларусі, Александр Лукашенко, змяніў нацыянальную сімволіку на злёгку адрэдагаваную савецкую. Яму тады мроіўся Крэмль, новы саюз, дзе ён будзе на першай ролі. Гэта зноў 25 сакавіка 2006 году. Мы зноў абараняем сваё права на волю. І, як не дзіўна, не ад каго-небудзь, ад самога беларускага прэзідэнта. Дуже нас пугаєш так. Сергей, у тваім уяўленні гэты чалавек можа калі-небудзь зразумець, што 25 сакавіка гэта ягонае свята, бо калі б не БНР, не было б БССР, не было б і Рэспублікі Беларусь, і ўрэшце не было б ягонай сённяшняй пасады. Уладзе, я тут пессіміст. Я памятаю, як себе Лукашенко паводзіў у парламенце, ён проста арганічна не прымаў ні беларускую мову, ні беларускую культуру, ні саму ідэю незалежнасці. Калі Лукашенку прапануюць далучыць Беларусь да Расіі той мове, што ён стане прэзідэнтам гэтага ўтварэння, часу на гэта далучэнне спатрэбіцца яму столькі, колькі трэба, каб узяць асадку і паставіць свой подпіс пад такім пагадненнем. Але вернемся ў 1918. Нямецкая акупацыя змянілася бальшавіцкай, а тая – польскай. Начальнік адроджанай польскай дзяржавы Юзеф Пілсудскі. На пачатку ён абяцаў польска-беларускую федэрацыю і жыццё як вольны з вольным, але хутка забыўся пра гэта. Стварэнне беларускага войска таксама не ўваходзіла ў ягоныя пляны. Тым больш правыя колы Польшчы адкрыта называлі нашыя землі сваімі ўсходнімі крэсамі. Урад БНР з надзеяй глядзеў на вялікія дзяржавы. Лёс пасляваеннай Еўропы вырашала Парыжская мірная канферэнцыя. Яна прызнае незалежнасць нашых суседзяў Літвы, Латвіі і Эстоніі. А Беларусь? Тут краіны-пераможцы паводзяць сябе зусім іначай. Я часта думаю, чаму так адбылося? Няўжо Еўропа за няпоўнае 1,5 стагоддзя забыла, што Беларусь – яе гістарычная частка? Напалеон казаў, што ў палітыкі няма сэрца, а ёсць толькі галава. Ці не здрадзіла галава тагачасным еўрапейскім палітыкам? Чаму яны не ўбачылі межаў новай Еўропы з удзелам Беларусі? Як, дарэчы, і Украіны. Ці можа, нечая мудрая галава думала прыкладна так: няма дзяржавы, няма праблемы. Увосень 1920-го у Рызе будучая армія незалежнай Латвіі вучылася маршыраваць крок у крок. А побач ішлі мірныя перамовы Польшчы з бальшавіцкай Расіяй. Масква абвясціла аб згодзе перадаць Варшаве всю Беларусь у абмен на прызнанне савецкай Украіны. Правда, нейкая польская галава слушна разважыла, што такім кавалкам можна і падавіцца. Забралі палову. – 1922 год. Генуэзская міжнародная канферэнцыя.
Паглядзіце, як шмат удзельнікаў. Палітыкі любяць канферэнцыі, саміты, круглыя сталы. У кожнага свае праблемы, і тут іх нібыта можна вырашыць. Усім дэлегацыям быў уручаны мемарандум аб прызнанні БНР. Еўропа атрымлівала яшчэ адзін шанец. Аднак ужо знаёмы нам савецкі наркам Чечерын робіць рашучы дэмарш. У выніку беларускае пытанне на парадак дня пастаўленае не было. Межа паміж Польшчай і Савецкім Саюзам праходзіла вось тут. Менск быў памежным горадам. У кагосьці узнікла ідэя паставіць на даху Менскага опернага тэатру 60-метровую статую Сталіна. Аднак да мяжы было ўсяго пару дзесяткаў кіламетраў, і правадыра народаў магла расстраляць далёкабойная артылерыя падступных ворагаў. Таму ад геніяльнай ідэі давялося адмовіцца. Дыктатары любяць помнікі. Напрыклад, такія. Помнік з жывых чалавечых целаў. Праўда, тыранаў больш цікавяць чалавечыя душы. Уяўляеце помнік з мільёнаў чалавечых душ? Няцяжка здагадацца, які лёс чакаў беларускіх незалежнікаў у сталінскай імперыі. Усе дзеячы БНР, якія засталіся на савецкай тэрыторыі, былі расстраляныя або закатаваныя ў турмах і лагерах. Іван Серада бясследна знік у 43-м. Палута Будунова, расстраляная ў 38-м. Вацлаў Ластоўскі, расстраляны ў 38-м. Язэп Лёсік памёр у турме ў 40-м. Аркадзь Смоліч, расстраляны ў 38-м. Роман Скірмут, расстраляны ў 39-м. Антон Луцкевіч памёр у зняволенні ў 42-м. Я гісторык, і ў мяне нярэдка пытаюцца, а што было б, каб 90 гадоў таму
Еўропа прызнала незалежныя Беларусь і Украіну. Дзве дзяржавы з насельніцтвам пад 50 мільёнаў чалавек і велізарнымі прыроднымі рэсурсамі. Адзін мой калега ўпэўнены, што тады у нашым мінулым была б толькі адна сусветная вайна. І я не такі аптыміст, але мяркую, што еўрапейская гісторыя магла б сапраўды скласціся зусім іначай. У 91-м Савецкі Саюз кануў у лету, і на палітычнай мапе свету з'явілася Рэспубліка Беларусь. Вось так мы святкавалі Дзень волі, Дзень Беларускай Народнай Рэспублікі ў 93-м. Нарэшце краіна пачала ўшаноўваць бацькоў незалежнасці. Але ўжо праз год толькі што абраны прэзідэнт суверэннай Беларусі агучвае уласнае крэда. Я свой народ за цывілізаваным светам не павяду. Мы марылі пра будучыню, але надышло мінулае. Аднак мы хочам для сябе і нашых дзяцей будучыні. У той дзень, 25 сакавіка 2006-го, мы з сябрамі згадвалі пра тое, што Беларусь адмовілася ад ядзернай зброі. Тады ЗША, Великабрытанія і Расія абавязаліся быць гарантамі незалежнасці нашай краіны. Сергей, на твою думку, як выконваюцца гэтыя абавязкі? Што мы бачым? Пачатак 21-го стагоддзя, прэзідэнт Расійскай Федэрацыі Пуцін, адзін з гарантаў незалежнасці Беларусі, наўпрост прапановвае Лукашэнку далучыцца да Расійскай Федэрацыі 6 суб'ектамі федэрацыі, фактычна ўвайсці ў склад Расіі. А як рэагуюць Злучаныя Штаты і Брытанія? Лондан не рэагуе ніяк. Поўнае маўчанне. Вашынгтон таксама не рэагуе ніяк. Няўжо і праз 90 гадоў у нечай галаве варушыцца гэтая ўтульная думка. Няма дзяржавы, няма праблемы. На шчасце, у еўрапейскіх галовах жывуць і іншыя думкі. Я ўспамінаю словы Вацлава Гавала аб тым, што без Беларусі і Украіны канфігурацыю дэмакратычнай Еўропы нельга лічыць завершанай. Олеся, добрый день. Добрый день. Што сёння можа зрабіць Еўропа для Беларусі? Я думаю, што было б вельмі важна, па-перш, каб Еўропа выпрацавала адзіную узгодненую палітычную лінію з ЗША, паколькі ЗША маюць, на маю думку, больш цвёрдую палітыку ў гэтым сэнсе. Гэта першае. Другое, я думаю, было б вельмі важна, каб Еўропа разглядала Беларусь і яе незалежнасць як неад'емную каштоўнасць. Хіба толькі што краіны Еўропы, якія перажылі савецкую акупацыю, разумеюць нашу сітуацыю. Тыя, якія не перажылі савецкай акупацыі, для іх цяжэй. Яны больш аперуюць на ўзроўні сваіх геапалітычных, эканамічных інтарэсаў, якія асабліва не звяртаюць увагі на маленькія краіны, як Беларусь. А што табе надае веры ў дэмакратычную будучыню Беларусі? Тое, што мы зараз маем вялізную колькасць маладых людзей, якія бачаць пераемнасць гэтых ідэалаў ад часоў 1918 года да цяперашніх, якія бачаць як бы пераемнасць шляху, гэта вялізнае дасягненне, это вялікае спадзяванне для мяне, што
все гэтыя гады, все тое змаганне, вся тая кроў, якая была пролітая, яна не была дарма пролітая. І для мяне гэта найбольшая адзнака таго, што наша справа прынясе плён. Я ведаю, што сярод гэтай моладзі будучы прэзідэнт маёй краіны, той Беларусі, дэлегацыя якой не задрэмле на сесіі ААН, таму што будзе адстойваць там свае нацыянальныя інтарэсы.